Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брест» у Міністэрстве дзяцінства. Традыцыйна ў нядзелю увечары мы сустракаемся тут. І сёння мы з вами пагаворым на тэму, якая наўрад ці каго пакіне раўнадушным. Яна пра любоў, падтрымку, дапамогу і міласэрнасць. А зараз я вам прадстаўлю удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Сустракайце, Кацярына. Добрый вечер. Ганна. Прывітанне. І Майя. Вітаю вас. Я таксама рада вас вітаць, паважаныя сябры, на пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. Ну а зараз давайте прадставімся, хто з вас які міністр сёння, калі ласка. Я міністр ратавання малодшых сяброў. А я министр милосердности. А я сёння міністр беражлівых адносін да хатніх гадаванцаў. Але ж, сябры, мы не прадставілі яшчэ аднаго удзельніка нашага сённяшняга пасяджэння. Майя, пазнаёміш нас? Конечно. Мы падрыхтавалі такі невялічкі сюрпрыз для нашых гледачоў і удзельнікаў. Ох, які прыгожы сюрпрыз у нас сёння. Майя, прадстаў, калі ласка, нам гэтага вельмі пухнатага і вельмі прыгожага удзельніка пасяджэння. Гэта мой коцік Максімка. Перш за ўсё, калі ён нарадзіўся, мы з бацькамі паведалі яго да ветэрынару, каб зрабіць патрэбныя вакцыны. Вялікае значэнне мае правільнае харчаванне, і гэта ўплывае на агульнае здароўе і на прыгожую гладкую шэрстку. У майго кота шэрстка доўгая, але я яе расчэсваю рэгулярна, каб не было каўтыноў. Ну, судзячы па Максіму, то харчаванне таксама вельмі добрае ў Максіма. А колькі Максіму гадоў? 5 годзікаў. Для кота 5 годзікаў гэта многа ці мала? Мала. Мала, так што наш Максім яшчэ зусім малады і юны кот. Ну, мы так будзем лічыць. Якраз для Міністэрства дзяцінства. Ён любіць ляжаць, Добры занятак для кота. кушаць. Я яшчэ хачу сказаць, што нашыя міністры Кацярына і Ганна да нас прыехалі на пасяджэнне спецыяльна са сталіцы Палесся, з Пінску, каб падзяліцца сваім досведам дапамогі жывёлам. Мы являемся членами Белорусской республиканской пионерской организации. Пионерская организация нашей школы носит имя Владимира Алексеевича Гайдаенки. Накірункі дзейнасці піянеру разнастойныя, але тэма дапамогі жывёлам не апошняя. Так, напрыклад, ініцыюе дабрачынныя зборы. Мы збіраем корм, лекі, цацкі і іншыя рэчы. Робім экакармушкі для птушак і перадаем дапамогу валанцёрам. Праводзім інфармацыйныя хвілінкі. Робім лістоўкі аб адказнасці за тых, каго далучылі да сабе. На самой справе дапамагаць гэта не цяжка. Трэба толькі захацець. І гэта сапраўды так. У маім жыцці быў выпадак. Калі я гуляла з сябрамі на вуліцы, мы нешта ўбачылі ў кустах. Гэта быў ястраб з зломаным крылом. Мы не ведалі, што рабіць, патэлефанавалі па нумару 101. Там нам дапамаглі звязацца з службай па ахове жывёл. Яшчэ з бацькамі мы выратавалі маленькае зайчаня. Я заўсёды кармлю бяздомных жывёл, каб яны не загінулі ад голаду. У мяне ёсць 2 хатнія жывёлы. Я за імі наблюдаю. Паю, кармлю, гуляю і нават размаўляю. А яшчэ я падрыхтавала для вас відео. Дзякуй, мы з задавальненнем паглядзім. Увага на экран, сябры. У мяне ёсць 2 хатнія гадаванцы. Кошка Мася, ей 12 гадоў, і хамяк Хома, яму 1 год. Мне з імі ніколі не бывае сумна. Нашы гульні даставляюць нам задавальненне. Хамяк Хома дорыць нашай сям'і радасць і пазітыўную энергію. Кошка Мася любіць мяне і разумее. З жывёламі жыць весялей. Яны як абарона ад стрэсу. Вельмі добра, што ў мяне ёсць такія верныя сябры. Дзяўчаты міністры, мне вельмі спадабаліся вашыя гісторыі, і я мяркую, што сапраўды наўрад ці хто застанецца раўнадушным да такой вельмі важнай тэмы. А зараз я вам хачу прадставіць ганаровага госця нашага сённяшняга пасяджэння. Гэта дырэктар зооабарончай установы Animal Help Амельянчук Ірына Мікалаївна. Сустракайце. Вітаю, шановні міністри, Вероніка і телеглядачі.
Мы таксама рады вас вітаць. Тэма вельмі блізкая для вас. Гэта беражлівыя адносіны да жывёл, да хатніх гадаванцаў. Мы ўжо сказалі, што вы дырэктар зооабарончай установы. А што гэта значыць? Это оборона жывёл ад жорсткага абыходжання з імі. Жывёлы павінны жыць у бяспецы. Гэта датычыцца хатніх гадаванцаў і бяздомных жывёл таксама. Яны маюць права на жыццё, на бяспеку, на ежу, на доступ к вадзе, на натуральныя паводзіны, адказныя адносіны да іх. І ваша установа можа дапамагчы? Установа ратуе жывёл з уліцы. Таксама мы сачым за тым, чтобы з жывёламі не абыходзіліся жорстка. Таксама прафілактуем жорсткае абыходжанне і тлумачым, як трэба ставіцца да жывёл. Право на ўсё, што вы сказалі, маюць не толькі хатнія гадаванцы, а яшчэ і бяздомныя жывёлы. Так, Кацярына. Все жывёлы маюць права на бяспеку і на добрыя адносіны да сябе. Нам даслала тэлеглядачка сваё вельмі важнае, вельмі складанае пытанне. Калі ласка. Прывітанне, сябры, мяне зовут Дамініка. Я вельмі шкадую тых жывёлаў, якія жывуць на вуліцы. А адкуль яны бяруцца? Дзякуй за адказ. Дзякуй за пытанне. Бяздомныя жывёлы на вуліцы бяруцца ад таго, што губляюцца на вуліцы, яны выпрыгваюць з вокон. Яны могуць згубіцца, калі будзе салют на вуліцы і іныя громкія гукі. Яны могуць згубіцца, калі гаспадар ходзіць без павадка, без ашыйніка. Трэба быць такім адказным гаспадаром, чтобы жывёла была ў бяспецы. А выкінуць гаспадары могуць сваю жывёлу? Бываюць такія выпадкі? На жаль, так. І за гэта прадугледжана адміністрацыйная адказнасць. Ірына Мікалаевна, а ці ёсць людзі, якія дапамагаюць бяздомным жывёлам? Это валанцёры, это кармільцы, это апекуны. Яны могуць забраць жывёлу з вуліцы і знайсці новых гаспадароў. Можна сказаць, што радыкальна мяняецца жыццё жывёлы пасля таго, калі бяздомная жывёла знайшла гаспадара. Да, это такія перамены ў жыцці жывёлы, што нават вокам відаць, як оно было з вуліцы адразу і якое потом стала. Паважаны ганаровы госць. Сёння ў інтэрнэце ёсць многа відео, дзе гаспадары сваіх хатніх гадаванцаў дзеля жарту і лайкаў у інтэрнэце падвяргаюць небяспецы. Ці нейкія жартаўлівыя эксперыменты робяць, ці дапушчальныя такія гульні. Асабіста мне гэта не падабаецца. І слушна. Такія паводзіны недапушчальныя. З 1 студзеня 2025 года, калі вступіць закон у сілу, жорсткім абыходжаннем будзе лічыцца не толькі то, што ўжо зроблена жорсткае абыходжанне, а нават намер, што можа прывесці да гібелі або пашкоджання здароўя жывёлы. І будзе забарона на дэманстрацыю фота, відео, кінаматэрыялаў. Это таксама будзе жорсткае абыходжанне з жывёламі. Любая жывая істота мае права на добрае абыходжанне, мае сваю годнасць. У мяне ёсць таксама пытанне. Ірына Мікалаевна, скажыце, калі ласка, а ці ёсць куды звяртацца, калі нехта вырашыў завесці сабе сябра і дапамагчы атрымаць яму новы дом? Так, в Брэсце ёсць грамадскае аб'яднанне «Дабрата», таксама пункт часовага утрымання жывёл бездомных. Таксама ёсць валанцёры, і вы можаце ўзяць жывёлу, але трэба запытацца ў дарослых. Паважаныя тэлегледачы, зараз мы вам прадэманструем фотагалерэю сяброў пухнатых, прыгожых, якія вельмі чакаюць сваіх гаспадароў. Магчыма, гэта будзеце вы. Перш чым прыняць такое рашэнне і ўзяць адказнасць, неабходна папярэдзіць бацькоў і запытацца іх дазволу.
Што трэба рабіць, калі жывёла з'яўляецца ў хаце першы раз? Як падрыхтавацца да гэтай падзеі? Трэба заставіць жывёлу ў спакоі, дазволіць ей пазнаёміцца з новымі гукамі, запахамі, а таксама з новай прасторай. І жывёла павінна адчуць сябе ў бяспецы. Так што, калі вы заводзіце жывёлу, у вас у хаце з'яўляецца такі паўнавартасны жыхар. Так. Ну, мы уявілі, у нас з'явілася жывёла, месцам ёй далі, харчаваннем запасліся. А як жа яе трымаць? От я заўважыла, што вельмі часта дзеці яшчэ не ведаюць, як правільна пагладзіць коціка, як трымаць яго ў руках. Вось у нас ёсць такія цацачныя трэнажоры. Калі ласка, пакажыце нам, як абыходзіцца з коцікамі. Падтрымоўваць тут пад жывотик і тут пад лапкі. Коцікі любяць, калі ім гладзяць паміж ушамі, вельмі любяць, калі іх гладзяць в гэтых месцах. Зараз што нельга Да. рабіць? Цянуць за хвост, за вусы, крычаць вуха, пальцамі пападаць у вочы, цягнуць за лапы, альбо вот так хватаць і сціскаць жывёлу. Ірына Мікалаївна, а што рабіць, калі кот не слухаецца? Ось добрае пытанне. Як ставіцца? Ну, ставіцца як да кота з пашанай і назіраць за яго паводзінамі, назіраць, што любіць, чаго не любіць, і рабіць так, чтобы коціку было прыемна. Ну, біць ні ў якім разе. Ні ў якім разе. Коты адчуваюць боль у 10 раз мацнее, чым мы. А я ведаю невялічкі вершык для самых маленькіх, там, дзе коціку не вельмі спадабалася гульня. Мы кота паспрабавалі пракаціць на самазвале. Кот катацца не любіў, грузавік перакуліў. Дзякуем нашаму міністру Гані. Бачыце, кот ці сабака – гэта жывыя істоты. Ім таксама нешта можа падабацца, нешта можа не падабацца. Таму наша адказнасць і наша задача – гэта захоўваць беражлівыя адносіны да нашых хатніх гадаванцаў, сябры. Ну, а зараз нам неабходна падвесці вынікі нашага сённяшняга пасяджэння. Калі ласка, сябры. Жывёлы – нашы малодшыя сябры, якія таксама маюць права на клопат і добрае жыццё. Хатні гадаванец – гэта не цацка для забавы, гэта жывая істота. І калі мы робім выбар завесці хатняга гадаванца, мы робім яго назаўсёды. Дапамога меншым братам – гэта наш абавязак перад імі. І гэта магчымасць праявіць лепшыя чалавечыя якасці. Ірына Мікалаївна, даручаем дырэктару зоабарончай установы падпісаць гэты дакумент. Калі вы згодны з высновай? Згодна. І Міністэрства дзяцінства замацоўвае вашыя высновы, дзяўчаты-міністры, нашай міністэрскай пячаткай. На гэтым пасяджэнне Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, у нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння ў чытанцы мы прачытаем апавяданне Васіля Хомчынкі «Крыўда» і даведаемся, часам якія гісторыі адбываюцца паміж чалавекам і хатнім гадаванцам. Слухайце уважліва і рабіце правільныя высновы. Итак, вярнуўся Косцік са школы злосным. Ты чаму такі? Спытала маці. Мне двойку паставілі за кота. За якога кота? Вось, Адкрыў Косцік шытак. хіба я дрэнна яго намаляваў? Кот быў прыгожы, хвост трубой, вусы белыя, а шэрсць, як у тыгр, паласаты. Добры кот. Сказала маці. А настаўніцы не спадабаўся. Двойку паставіла. Ты, магчыма, сваволіў на уроку выяўленчага мастацтва? Не, Адказаў Косцік. у нас сёння не было выяўленчага мастацтва. Я намаляваў яго на уроку матэматыкі.
Ось такая гісторыя, дарагія сябры. Мы вельмі спадзяемся на тое, што ў новым навучальным годзе вы уважлівыя на ўсіх уроках, а таксама маеце даволі вольнага часу, каб маляваць сваіх улюбёных гадаванцаў. На гэтым мы развітваемся з вами, сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!